Лукашенко адлучылі ад царквы. Пенсіянеры зноў пратэстуюць, а ў берасці злодзей залез, памыліўшыся ў бусік за мапам. 107-й дзень супрацьстаяння дыктатуры на гадзінніках 20-х. Гэта студыя «Белсад». Мяне завуць Віталь Бабін. Цягам гадзіны пра самае галоўнае за гэты панядзелак запрашаю. Мы сторонники, чтобы Лукашенко ушел. Такое ощущение, что мы всю жизнь жили в Бухенвальде, а потом с боями прорвались в Освенцим. Сердце велит идти вперед, потому что уже это беспредел наших властей уже просто, понимаете, не дает спокойно сидеть дома. Это фашизм яшчэ помножаны на сталінізм. Гэта НКВД і Гітлер у адным флаконе. Гэты рэжым хутка павінен проста скончыцца. Яны проста ўжо не маюць ніякай народнай падтрымкі. Сёння пасля 15 сотняў арышту на волю выйшлі нашы калегі Евген Шапчыц і Артём Лява. Раней іх асудзілі нібыта за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі пратэсту. Наша каманда сустрэла калегаў з няволі, а Артём Лява падазрае, што захварэў за кратамі на COVID-19. А напярэдадні з магілёўскага ізалятару таксама пасля 15 сотняў арышту выйшаў журналіст Александр Сідарэўскі. Ну что, красивые пакеты? Я вы журналисты. Все, что напередавали. Чим ти там займався? Это я добро бавлю час, я читал книги. Мне первую книгу передали Виктора Мартиновича «Революция», новый роман. Это просто шедевр. Я усім его раю прочитать. Я растягнул его на 2 дні, але я мог прочитать хутчэй. Этот роман, я настолько поглынаўся ў яго, што я забываў, дзе я знаходжуся, і вось гэты вартаўнік, які адкрывае гэты глазок, толькі ён меня вяртаў у гэтую камеру. Вось. Потым я чытаў усе кнігі, якія былі у той бібліятэкі тюрэмнай. І там дрэнныя кнігі, але для сябе 2. Это значит Виктор Гуго, 739 год, это про буржуазную революцию, добрый роман. И другой это Карл Чапек, это чешский писатель «Война с саламандрами». Так само супер крутая книга. Я зробил себе такой лайфхак. Я кожные 2 гадзіны менял книги, потому что кожные 2 гадзіны змяняется гэты вартаўнік. И забирал себе только те, які мне подобается читать. А што яшчэ рабіў, акрамя кніг? Спал, ел. Все. Это увогуле супер умовы. Ты просто читаешь книги, тебе приносят ешь, забираешь за тобой посуд, а ты устал, стомился, лег поспал, потом далее протягиваешь читать. Все. Тым часам за кратамі па-ранейшаму застаюцца нашы журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, якіх затрымалі ўжо больш за тыдзень таму пасля стрыму з плошчы Пераменаў. Супраць Кацярыны Андрэевай, як вядома, распачалі крымінальную справу. Сёння яе этапавалі ў жодзінскую турму. У студыі са мной кіраўнік аддзелу інфармацыі нашага тэлеканалу Ігор Кулей. Вітаю. Прывітанне, Віталій. Ігор, таксама вось учора пасля 7 сотняў арышту на волю не выйшла і Дар'я Чульцова. Ці штосьці вядома наконт нашай каляжанкі і магчымасці, можа, нейкай справы? На жаль, адвакатка Дашы знаходзіцца пад такой жорсткай падпіскай аб неразгалошванні, што
Мы нічога не ведаем, але вось метадам дэдукцыі можна зараз разумець, што яе таксама спрабуюць прышыць вось да гэтай справы, па якой праходзіць і Каця Андрэева, таму што яна не выйшла пасля 7 сотняў, яна павінна была выйсці на волю, яе чакалі. Вось, і калі яна не выйшла, то зразумела, што яе хіба таксама спрабуюць правесці вось па гэтай крымінальнай справе. Хацеў сказаць, што акрамя гэтага яшчэ трое нашых калегаў таксама знаходзяцца пад пагрозай крымінальнай справы. Адзінае, што яны зараз на волі, то 3 нашых аператары, якія таксама выконвалі рэдакцыйныя заданні, былі затрыманыя 1 лістапада, то бок за 2 тыдні да таго, як была Каця з Дашай затрыманая. Вось, і таксама невядома, што з гэтай будзе крымінальнай справай далей. Чаму на твой погляд узнікла менавіта зараз гэтая крымінальная справа у першую чаргу дачынення Кацярыны Андрэевай, бо і раней яна працавала ў полі, рабіла такія адважныя стрымы. Вот менавіта зараз вырашылі Кацю закрыць за кратамі? Тут некалькі фактараў. Першы, канешне, гэта помста. Гэта такая дробная помста з боку ўладаў персанальна Кацярыне, таму што яна вельмі яскравая журналістка. І тыя тэксты, тыя матэрыялы, якія яна пісала нават раней, калі яшчэ не было гэтых стрымаў, іх ведаюць у Беларусі. Шмат было канфліктаў, можна сказаць, з беларускімі ўладамі ці з людзьмі, якія былі зацікаўлены ва ўладах, у сілавых ведомствах. Таму што яна пісала пра людзей, якія паехалі дабравольцамі на Донбас, менавіта па баку вось гэтых самаабвешчаных рэспублік. І гэтыя людзі вярталіся ў Беларусь, іх не заўважалі ні нашая міліцыя, ні КДБ, хаця павінны былі. Каця пра гэта пісала, ёй пагражалі неаднаразова. Яна пісала пра гандаль нашых дзяржструктураў беларускіх з гэтымі самаабвешчанымі рэспублікамі, што таксама забаронена. Так што гэта у нейкай ступені персанальная помста ёй. З іншага боку, канешне, гэта таксама зараз спроба закрыць рот усім журналістам у Беларусі незалежным, напужаць іх, каб яны перасталі працаваць, перасталі паказваць. Таму што тыя, хто бачыў гэты стрым 15 лістапада, які Каця вяла вось на нашым тэлеканале, яны ведаюць, што гэта гістарычная падзея, таму што на вачах у людзей у гэтую секунду яны бачылі, што адбываецца. Гэты разгон, як гэта было. У нас у пэўны момант было 50 000, 53 000 чалавек адначасова толькі на Ютубе за гэтым назіралі. З такой аўдыторыяй беларускай даволі цяжка сабраць так шмат людзей адначасова. А гэта сведчыць пра тое, што таксама хацелі ў нейкай ступені адпомсціць і за гэта. Што тычыцца нашых аператараў, то гэта ўвогуле смешная сітуацыя. Аператары гэта людзі, якія проста наводзяць камеру на нейкія падзеі. Але яны фіксуюць жывыя сведчанні падзеяў. Так, але яны не інтэрпрэтуюць гэтага, яны не кажуць нічога сваім голасам. Яны наводзяць сваю камеру і проста паказваюць гэта ўсё. То бок яны як бы немыя сведкі вось таго, што адбываецца. І помства ўладаў такім людзям гэта ўвогуле проста нонсенс, гэта смешна. Дарэчы, вось цікава, што сёння выйшлі нашыя калегі. Артём Лява падазрае, што ў яго каранавірус. Ён і многія людзі, якія выходзілі з изалятараў, сведчаць, што там створаныя ў гэтых месцах усе магчымыя умовы, каб людзі заражаліся. У нас, дарэчы, ёсць сведчанні самого Артёма Лявы. Давайте паслухаем уже зараз. Чуваю не вельмі добра, канешне, бо умовы утрымання, канешне, меня зусім не задавальнялі. Мы такой в полподвальной камеры былі, там холодновато, вода толькі холодная з крана, то бок немагчыма нормально памыцца. Вельмі шмат людзей захварэлі. Было падазрэнне, што, магчыма, это толькі прастуда якая, але потым пачаліся трывожныя сігналы з розных камер, пачалі паведамляць, што губляюць абанянне людзі. А это верны прызнак, калі ён ёсць, што это вот именно коронавірусная інфекцыя. Мы нават казалі доктару шмат разоў, когда вот это з'явілася у аднаго нашага сукамерніка. Ён памерыў тэмпературу, кажа, тэмпература нормальная, то, што кашляеце, так у нас все кашляюць, кажа. И вот это все было и лечение такое, то есть ничего, ни кипятка даже какого-то, ни постельного режима для нас не вводили. И вот в конце концов, вот сегодня уже у меня пропало обоняние, тоже, абсолютно. Вот. Это, конечно, то ты трапіў здоровы, то есть у тебя ничего не было? Конечно. То есть и там заражают фактично? Да, фактично это какой-то ковидарий, где вот люди из-за того, что вот эту проблему замалчивают, не огучивают, то, что, скажем так,
злочинная вот эта халатность персонала приводит до того, что ставится под погрозу жыццё и здоровье великой колькасці людей. Ігор, ведаю, што шэраг журналісцкіх супольнасцяў з Украіны, да прыкладу, з Польшы выступілі ўжо ў абарону нашых журналістаў. Наколькі гэта важна і што гэта можа змяніць, на твой погляд? Гэта салідарнасць можа ў дадзеным выпадку штосьці дапамагчы. Мы размаўлялі ў гэтай жа студыі таксама некалькі дзён таму, калі стала вядома пра крымінальную справу супраць Каці і Дашы. Менавіта пра тое, чым можна дапамагчы зараз дзяўчынам. Гэта агульная супольная салідарнасць усіх журналістаў Беларусі. Магчыма, не толькі недзяржаўных, магчыма, таксама, калі там засталіся людзі, у якіх ёсць сумленне, якія яшчэ ведаюць, што такое пачуццё локця, вось гэтая салідарнасць. Яны таксама павінны не маўчаць і выказацца, як гэта было адразу пасля выбараў, калі зыходзілі з дзяржаўных тэлеканалаў людзі. Тут можна было б выказаць. Ёсць падобная сітуацыя у Расіі, быў такі журналіст Галуноў, я думаю, што ты таксама памятаеш гэтую гісторыю. Яго арыштавала ФСБ расійская за тое, што ён нібыта меў наркотыкі. І тады аб'ядналіся ўсе расійскія журналісты. Неважна, гэта былі дзяржаўныя, недзяржаўныя, федэральныя тэлеканалы. Яны ўсе разам аб'ядналіся і зрабілі вось гэтую кампанію вызваліць. І вызвалілі, адпусцілі. Магчыма такое ў Беларусі? Я не ведаю, ці гэта магчыма, але гэта быў бы важны сігнал таксама і для ўладаў, што нават у іх структурах, нават людзі, якія лаяльны ім амаль ва ўсім, тут як бы не падтрымліваюць, таму што журналісты толькі працуюць, яны толькі асвятляюць нейкія падзеі, вінаваціць іх у арганізацыі ці кіраванні гэтымі пратэстамі. Гэта абсалютны нонсенс, тут няма пра што казаць. Гэта абсурд, які зразумелы любому адэкватнаму чалавеку, які можа мысліць. Слухай, і раней, у прынцыпе, распачыналі крымінальныя справы супраць журналістаў. Узгадаем справу 2011 года. Андрэй Пачобут, градзенскі публіцыст газеты «Выборчай». Тады быў артыкул наконт паклёпу на прэзідэнта, кіраўніка Беларусі. Была даўняя справа супраць Павла Шеремета і Дмітрыя Завадскага. Тады, калі не памыляюся, да 3 гадоў Павлу абмежавання волі быў такі прысуд. Былі іншыя справы, аднак збольшага яны сканчаліся больш-менш добра для самых журналістаў. Ці можам мы зараз разлічваць на тое, што гэтыя справы не будуць мець такое вось сур'ёзных наступстваў для наших калегаў? Я б не сказаў, што яны скончыліся добра. Ўсё ж такі гэтыя людзі у першым і другім выпадку адседзелі не адзін месяц у турмах. І Павел Шеремет, і Андрэй Пачобут прайшлі праз турмы. І гэта ўжо само па сабе абсалютна абсурдны вынік. Гэтыя людзі не ўяўлялі ніякай небяспекі для грамадства беларускага такого, каб ім прымаць меру стрымання на тое, каб яны знаходзіліся ў турме да суда. Заўсёды такіх людзей можна трымаць на волі, не ведаю, пад дамашнім арыштам. У нас жа гуманная краіна, і заўсёды у нас улада казала пра тое, што яна вельмі гуманна абыходзіцца з усімі. Але ў дадзеным выпадку відавочна, што гэта заўсёды была помства. Усе выпадкі, якія ты пералічыў, гэта была персанальная помства. Шеремету за ягоную пазіцыю, ён ніколі не быў прыхільнікам Александра Лукашэнкі. Андрэй Пачобут, якога таксама не можна западозрыць у тым, што ён сімпатызуе асабліва Лукашэнку. Гэта людзі, якія яго крытыкавалі адкрыта. А крытыкаваць Александра Лукашенка ў Беларусі гэта небяспечная справа. Дарэчы, Андрэй Пачобут пазней яшчэ і сказаў, што пасля прысуду, што буду пісаць, пакуль не пасадзяць. Уласна кажучы пра крымінальны пераслед, зараз ведаем, што ажно 9 журналістаў беларускіх так ці інакш фігуруюць у крымінальных справах. Адна справа, вось гэта плошча перамен, і гэта нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева. А яшчэ справа Кацярыны Барысевіч Тутбае. Тут ввогуле разглашэнне медычнай таямніцы. Журналістку фактычна выкралі у краме, правялі ператрус, потым завезлі ў СІЗА КДБ. Сёння нават адваката не дапусцілі, следчы. Як тут каментаваць? Што гэта? Ці гэта ввогуле новая справа для Беларусі? Мы жывем ад моманту, калі ў Беларусі прайшлі выбары, так званыя выбары ў двукосе, канешне. Беларусь знаходзіцца ў стане прававога дэфолту. Пра гэта кажа кожны эксперт, все праваабаронцы нам пра гэта кожны дзень кажуць. У нас у краіне прававы дэфолт. І Тутбай вельмі даўно мазоліў вока беларускаму рэжыму, таму што гэта самы папулярны ў Беларусі партал, у якога самая вялікая наведвальнасць. І, канешне,
ён таксама асвятляў тыя падзеі, якія не вельмі падабалася беларускім уладам, каб былі асветленыя. І гэта таксама спосаб ціску на іншых журналістаў. Кацярына Барысевіч зараз знаходзіцца ў СІЗА КДБ, а іншыя журналісты, пэўна, думаюць, ну вось, а калі я буду так же пісаць адкрыта, так, ці заўтра я буду на свабодзе. Але гэтая справа з Тутбаем увогуле, вось гэты артыкул пасля смерці забойства Рамана Бандарэнкі, там жа і лекара таксама прыцягнулі да адказнасці, так, і таксама супраць яго крымінальную справу І распачалі. ён таксама знаходзіцца, наколькі я ведаю, у СІЗА КДБ. Ну, тут я думаю, што няма чаго каментаваць. Гэту справу проста можна пакінуць без каментара. Калі чалавек, які спрабаваў ратаваць То бок ні смерць, ні жорсткае забойства Рамана Бандарэнкі выклікалі напружанне ў грамадстве, як яны кажуць, так? Ні адсутнасць затрыманых за гэта збіццё ўвогуле, ні гвалт, які мы назіраем ужо столькі месяцаў, а разгалошванне, публікацыя дакументам аб тым, што ў загінула было 0 этылавага спірту ў крыві. Але Александр Лукашенко сказаў, што ён быў п'яны, так, што ён быў выпіўшы, гэта Раман Бандарэнка. Ну і трэба падводзіць тут неяк, ну не зыходзяцца дадзеныя Тутбай дакументы лекараў, якія рабілі вось гэтае сведчанне, якія бралі яго, пэўна, кроў і спраўджвалі гэта, разыходзяцца. Ну а хто ў нас, як кажуць, пад каго ў нас заўсёды падводзяць усю праўду, я думаю, не трэба тлумачыць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Ігар Кулей, кіраўнік аддзелу інфармацыі Белсаду, быў маім гаспадарства госцем. Ну а калі вяртаемся ўжо да саміх пратэстаў, мы запыталіся, ці лічыце вы неабходным удзельнічаць у мірных акцыях, ці ёсць вера, што гэта нешта зменіць. Пацікавіліся мы пра гэта ў жыхароў Берасці, слухаем разам ужо цяпер. Ну, а что ходить, что лучше что-то будет? Ну, я насчет в эти акции я не лезу вообще. Я напротив этих демонстраций не хожу, я не знаю вообще, как это, что они хотят добиться этим. Кожен тиждень. Завжди всі жадають, аби вольна страна була, вольні люди були. Мы мирные люди, мы больше так переживаем внутри сердца, але не провоцируем силовиков на то, как нам причиняли всякий вред. Кто хочет что-то вот извинить, выходят. Удзельнічаюць, але зараз трохи менш, але ўсё ж таки так выходзяць. Важна выходзіць, тому што трэба просто падтрымліваць як бы свой моральный дух, скажем так. Обязательно. Як часто? Почти всегда, по воскресеньям, однозначно. Як ви думаєте, чому треба виходити? Сменить власть? Для чего? Чтобы не было такого. Ну і вось нашыя калегі сёння ў Берасці, калі записывалі гэтае пытанне, то таксама сутыкнуліся з пастаянным назіраннем з боку міліцыянтаў, якія пастаянна здымалі нашых калегаў на відэакамеру. Ну, пра гэта, канешне, яшчэ пагаворым неаднаразова, а адразу на 11% стала меней прыхільнікаў саюзу з Расіяй у параўнанні з вераснем. Пра гэта ў інтэрв'ю расійскаму выданню «Камерсант» заявіў доктар сацыялагічных навук Андрэй Вардамацкі, які спаслаўся на новае сацыялагічнае даследаванне. Цяпер за інтэграцыю з Крамлём выступаюць 40% беларусаў, а з еўразвязам 33%. Пра палітычныя арыенціры беларусаў, а таксама пра патрыятызм, якога паводле Лукашэнкі не стае нашым мужчынам, паразважаем з палітолагам Андрэем Ягоравым. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Андрэй, ведаю таксама, што не так даўно у пятніцу вы выйшлі на свабоду, вось з жодзінскага ізалятару, сведчылі пра вельмі сур'ёзныя праблемы з тым, як там утрымліваюцца людзі. Калі можаце, коротка нагадайце і нашым гледачам, што ж там было такога адметнага? Ну, ситуація ў параўнанні з вераснем там пагоршылася, значна больш жорсткае стаўленне з боку аховы ў Жодзіна было, утрымоўвалася проста значна большая колькасць людзей у камерах, чым было месцаў. У гэтых камерах не давалі харчавання 2 дні, збівалі людзей у камерах, кралі грошы з асабістых рэчаў людзей. Ну, то бок усё было значна горш у сэнсе умоваў утрымання, чым гэта было раней.
Спадар Андрэй, сёння вось да Лукашэнкі прыходзіў міністр абароны Віктор Хрэнін, і Лукашенко наракаў на тое, што мала патрыятызму ў беларусаў зараз, што, маўляў, трэба гэтым заняцца, і, маўляў, адсутнасць гэтага патрыятызму гэта і ёсць акурат такі сведчанне таго, што зараз дэструктыўныя нібыта элементы пытаюцца разгайдаць краіну. Усё, як заўжды, любіць казаць Лукашенко апошнімі месяцамі. Хрэнін будзе як развязваць гэтае пытанне, на ваш погляд? Я думаю, што асабліва ніяк. У Беларусі мы зараз назіраем, што уведзены фактычна рэжым надзвычайнага становішча, альбо, скажем так, элементы надзвычайнага становішча, дзе там часткова ізаляваныя раёны, абмежаваныя перамяшчэнне некаторых груп праз мяжу, абмяркоўваюцца сітуацыя пазбаўлення грамадзянства людзей, уведзены больш жорсткія санкцыі фактычна за ўдзел у масавых мерапрыемствах. То бок гэта такая усталяванне вайскова-паліцэйскай дзяржавы. Мы таксама ведаем, што і частка ўзброеных сілаў, прынамсі сілаў спецыяльных аперацыяў задзейнічана ў падаўленні пратэстаў. Я просто думаю, што вось гэта тренд і працягнецца. Глядзіце, ну ўсё ж такі Лукашенко вельмі сябе ўпэўнена пачувае. Вось ён не так даўно на днях у пятніцу казаў, што мы пазбавімся гэтай фашысцкай сімволікі, маючы на ўвазе бел-чырвона-белыя сцягі. Раздае заданне, як быццам бы ён легітымны яшчэ 5 гадоў будзе кіраваць краінай. На ваш погляд, ці ёсць у яго асэнсаванне, што гэта ўсё ж такі апошні год для яго? Бо ён сёння з Хрэнінам казаў, маўляў, ужо хутка 2021, давайте тое зробім, навядзем парадак у Менску, вось з патрыятызмам займемся. Як вы думаеце? Я не ведаю, якое там асэнсаванне ёсць, і гэта у гэтых катэгорыях тут я папросту не разважаў. Калі ставіць пытанне, колькі год можа пратрымацца і на якіх рэсурсах гэты рэжым, то трэба заўважаць, што гэта выключна зараз рэсурс гвалту і падаўлення па-за межамі усялякага там прававога поля беларускіх пратэстаў, беларускай рэвалюцыі. І ў прынцыпе мы бачым, што зараз улады перайшлі ў такі наступ на гэтыя пратэсты, што патрабавала ў тым ліку і змены формы і фармату вулічных акцыяў, што было дастаткова паспяхова зроблена людзьмі. І відавочна, што нягледзячы на ўсе гэтыя меры, якія і захады, якія прымае дзяржава, якія пакуль што дазваляюць ей захоўваць уладу праз ужыванне гэтай сілы і гвалту, на доўгі час такія паліцэйска-вайсковыя рэжымы яны не могуць утрымоўваць уладу. Таму трэба казаць, што гэта відавочна абваліцца, але даваць канкрэтныя прагнозы тут я б не рызыкаваў. Глядзіце, адначасова з тым вось кажуць пра тое, што варта ўзмацніць эканамічны ціск на рэжым Лукашэнкі. І тут жа ж не так даўно, а дакладней на мінулым тыдні, быў прыняты акт аб Беларусі Кангрэсам ЗША, таксама Еўрапейскі звяз пашырае санкцыі, і Макей, Уладзімір Макей, кіраўнік Міністэрства замежных справаў, кажа, што санкцыі ў адказ на новыя санкцыі ЕЗ хутка будуць прынятыя. Там сярод іншага прапануецца пашырыць санкцыі супраць кіраўніцтва Еўразвязу, таксама прыпыніць працу коордынацыйнай групы Беларусь-Еўразвяз і перавесці экспарт з літоўскага порту ў расійскі. Ці гэтыя санкцыі якім-небудзь чынам могуць закрануць еўрачыноўнікаў, увогуле еўрапейцаў, на ваш погляд? Конечно, не. Потому что, калі мы параўнаем, скажем, аб'ём ўзаемадзеяння, напрыклад, сумеснага гандлю паміж Еўрапейскім Саюзам і Беларусю, то Беларусь займае літаральна адсоткі, менш за адсотак у агульным гандлі Еўрапейскага Саюзу. Тое самае можна казаць і пра агульную палітычную вагу Беларусі ў дачыненнях з такім глобальным гульцом, як Еўрапейскі Саюз. Там тут цалкам несіметрычныя адносіны.
адносіны і ўвядзенне Беларусю санкцыяў супраць Еўрасаюзу гэта чарговы стрэл, як кажуць зараз, у нагу, але паколькі гэтых стрэлаў ўжо было шмат, трэба хіба ўжо іншую метафору знайсці. Ну а што ж тады Расія? Бо бачым пакуль што такую вытрымку, не бачым апошніх нейкіх заяў з боку Крамля. Адзінае, што вось Лаўроў казаў, гэта ўжо быў тыдзень таму ці колькі, пра тое, што пратэсты сыходзяць. Нікуды яны не сыходзяць, і адначасова з тым назіраецца скарачэнне колькасці прыхільнікаў саюзу з Расіяй. Як бы вы пракаментавалі вось гэтае даследаванне, якое правяла лабараторыя Андрэя Вардамацкага? Тут трошки складана пра яго казаць, таму што было такое даследаванне ўжо у студзені 2020 году, якраз пасля пратэстаў і кампаніі ўбароны незалежнасці Беларусі, якая разгарнулася напрыканцы 2019 году. Якраз тады прыкладна тыя самыя лічбы мы і бачылі. То бок цікава тады, адкуль рост узяўся, каб зноў узялося падзенне. То бок альбо гэтыя настроі захаваліся, альбо тут выпадае штосьці з структуры дадзеных. Але відавочна, што падтрымка Расіі Лукашенко не выклікае у беларусаў масавых сімпатыяў. Таму мы бачым, што гэтыя настроі, у прынцыпе, альбо захоўваюцца на даволі нізкім узроўні, альбо падаюць, як тое кажа зараз беларуская аналітычная майстэрня. Ну што ж, а мы ў сваю чаргу, канешне ж, будзем сачыць за тым, як Крэмль будзе рэагаваць на далейшыя пратэсты ў Беларусі. Вам вялікі дзякуй за гэтую размову. Яшчэ раз віншуем вас з вызваленнем. Андрэй Ягораў, палітолог, быў нашым спадарства госцем. Ну а мы да іншых тэмаў, стаўшы ўжо традыцыйнымі па панядзелках маршы пенсіянераў альбо маршы мудрасці, прайшлі сёння не толькі ў Менску, але і ў горадні. Сотні людзей паважанага ўзросту рушылі ад касцёлу святых Сімеона і Алены ў бок Кастрычніцкай плошчы, але гэтым разам удзельнікам акцыі міліцыя не дазволіла бесперашкодна прайсці да Кастрычніцкай плошчы. На перакрыжаванні праспекта Незалежнасці і вуліцы Леніна шлях калоне перагарадзіў ланцуг сілавікоў. Пазней, калі калона раздзялілася і пайшла ў абыход, пачаліся затрыманні, і немногім удалося дайсці да канчатковага пункту маршруту ў плошчы Якуба Коласа. Я всегда хожу и вчера ходила на обычный марш. И буду ходить. 26 лет хожу. Почему ходим? Потому что не согласны с тем, что творится в стране. Такое беззаконие. Жить с этим нельзя, это же концлагерь. Они скоро придут в наши квартиры и нас будут вытаскивать. Мы пенсионеры, да. Очень хотим еще пожить в Новой Беларуси.
Ну, як маглі вы ўжо пабачыць, шаноўнае гаспадарства, дастаткова шматлюдны сёння марш пенсіянераў адбыўся ў сталіцы. Як толькі пачынае падавацца, што вулічныя мірныя акцыі ва уікенды сцішваюцца, наступныя выходы зноў цешаць дзесяткамі тысяч актыўных прыхільнікаў пераменаў. Ці варта працягваць? Ці ёсць у гэтым сэнс, запыталіся нашыя корэспандэнты ў жыхароў беларускай сталіцы. На мой погляд, скажем, паведамленні, якое нясуць маршы, яны не доходят до того человека, які павінен іх пачуць. У меня знакомые не участвуют, я сам не участвую. Ну, я пока что в этих акциях не вижу смысла. Ну, по одной причине, во-первых, это насилие, которое порождает еще большее насилие со стороны сотрудников внутренних органов, так и со стороны людей, которые пытаются отстоять свою позицию. Вообще да, по теме да. Я считаю, что да. Надо продолжать, потому что обман идет народа, ну просто наплевательски к нему относятся. Думаю, что надо, потому что нужны выборы, нужны нормальные выборы. Не то, что это... Сам я не хожу, потому что у нас условия на работе поставили. Не дай бог узнают, тут же увольнение идет. Поэтому приходится так поддерживать морально друзей. Наверное, после этого воскресенья, то есть недели ранее, мне казалось, что все, уже нет смысла, но в это воскресенье как-то все изменилось. И есть позитив какой-то, и у людей приподнялось настроение, потому что все-таки эффект есть. Беларусы перамаглі, заявіла па выніках учорашняга маршу супраць фашызму Святлана Ціхановская. Змянілася стратэгія, і гэта дало вынік, пра які варта празмаўляць у нашай студыі, што мы зробім разам з прэсавым сакратаром Координацыйнай рады Антонам Раднянком. Вітаю вас. Привет, Таня. Антон, сёння традыцыйна прайшоў марш пенсіянераў, нечакана шмат было людзей. Як яго ацэньваеце? Мы бачым, што і сёння, і ўчорашні дзень гэта, безумоўна, чарговая перамога для беларускага грамадства. І мы вельмі рады, што беларусы не здаюцца, яны працягваюць змагацца за сваю мару, за вольную Беларусь. І што мы бачым па тым даследаванням, а мы маніторым у тым ліку і меркаванне грамадскую думку, што беларусы не збіраюцца спыняцца ніякім чынам. І нават калі некалькі тыдняў таму атрымліваліся праблемы з маршамі, вельмі шмат людзей затрымлівалі, і амапаўцы не дазвалялі сабрацца ў вялікую калону, мы ўсё роўна бачылі, што настрой людзей ад гэтага ніяк не змяняліся, яны ўсё роўна хацелі збірацца, яны ўсё роўна хацелі паказваць, што яны незадаволены існуючым рэжымам. І вось гэтая нядзеля і сённяшні дзень паказваюць, што настрой не змяніўся. І трэба таксама разумець, што тое, што адбываецца зараз у Беларусі, гэта абсалютна унікальная сітуацыя. Бо вось гэта, напрыклад, дворовые чаты, районные чаты. У нас одночасово адбываецца і абсалютная лічбавізацыя, калі все люди заходзяць у гэтыя дворовые чаты, і пры гэтым яно спалучаецца яшчэ і офлайн дзейнасцю, калі яны яшчэ выходзяць і знаёмяцца. І вось тое, каб вось гэта і цифравыя нейкія тэхналогіі, і вось гэтыя старыя метады, калі людзі просто знаёмяцца дварамі, дамамі, параўноўваць, у якім двары колькі сабралося, колькі з кожнага дома выйшла, гэта абсалютна унікальная сітуацыя. Мы, па сутнасці, у Беларусі будуем новае мадэрновае грамадства, якое будзе адным з самых перадавых у Еўропе, дакладна, бо рэжым сыдзе, а вось вся гэтая інфраструктура грамадзянскай супольнасці, яна застанецца. Новы мэр Мінска будзе вымушаны дамаўляцца з дваровымі чатамі, голас платформы таксама нікуды не знікне, яна проста будзе задаваць іншыя пытанні. І вось гэтая вся грамадзянская супольнасць, вось гэта ўцягнутасць, гэта та новая Беларусь, якую мы будуем, і мы бачым, што беларусы не збіраюцца нейкім чынам спыняцца. Антон, было учора цікава назіраць, як людзі выходзілі менавіта ў сваіх дварах. Гэта цалкам разбурыла як бы сістэму таго, што уяўлялі з сабой амапаўцы, сілавікі, якія дакладна рабілі на тое, каб дэцэнтралізаваць гэтыя пратэсты, разбіць іх на групкі так, каб яны не рушылі ў адную калону. І тут новая стратэгія была, вельмі паспяховая, в прынцыпе, абраная Координацыйнай радай, а сілавікі, яны, магчыма, у наступную нядзелю таксама пераарыентуюць свае сілы, перадыслакуюцца, як вы лічыце?
Тут бы я хотел сказать, Ёсць что адказ. Координаційна рада з свого боку ніколи не займалася арганізацыяй нейкіх мерапрыемстваў ці складаннем нейкіх планаў, але все-таки мы лічым, конечно же, дзяржава будзе спрабаваць далей ціснуць і працягваць рэпрэсіі. Дзяржава таксама выглядае, што яна не гатова на нейкі дыялог і выглядае так, што бліжэйшым чынам я не збірае спыняць рэпрэсіі, просто пакуль што яна не ведае, як рэагаваць на той новы фармат, які зараз адбываецца ў Мінску і ў іншых рэгіянальных гарадах. Але, на жаль, я думаю, яна будзе шукаць нейкія спосабы, якім чынам все роўна людзей запужаць, все роўна працягваць гэты ціск на беларускае грамадства. Кажучы вось пра рэгіёны, вы сказалі, таксама назіралі апошнім часам, што ў рэгіёнах не так шмат выходзіла людзей, як бы хацелася ўсім нам, да прыкладу, так, у параўнанні з той жа сталіцай. Чаго там не хапае? Там асноўная праблема ў тым, што мала людзей, ці яны не могуць дамовіцца, ці яны вельмі баяцца, ці там сілавікі больш жорстка дзейнічаюць, на ваш погляд? У чым асноўная прычына? Ну, тое, што сталіца найбольш актыўна за рэгіёны, гэта абсалютна нармальнае становішча для большасці краін свету. Тут Беларусь не унікальная. І ў гэтым сэнсе Мінск задае прыклад для астатніх гарадоў. Я не магу сказаць, што рэгіёны менш актыўныя, бо калі адбывалася кампанія Святланы Ціханаўскай, я удзельнічаў цягам усёй кампаніі разам са Святланай наведаў усе гэтыя рэгіянальныя гарады, дзе былі мерапрыемствы. Там былі каласальная колькасць людзей, якая выходзіла ва ўсіх гарадах. Ад самых маленькіх кшталту Глыбокага да абласных цэнтраў, як Брэст, Гродна ці Гомель. Таму, я думаю, гэта пытанне толькі часу. Зараз вось з'явіўся гэты новы фармат. Будзем глядзець, як ён будзе распаўсюджвацца ў рэгіёнах. Я думаю, рэгіёны проста патрэбны свой ключик да рэгіёнаў. На гэтым тыдні нямецкае выданне «Шпігель» са спасылкай на чальца прэзідыуму Координацыйнай рады Святланы Ціханаўскай, нобелеўскай лаўрэаткі ў літаратуры, заявіла пра тое, што мінулы склад Координацыйнай рады быў распушчаны і зараз стварыўся новы склад. Гэта не так, ужо Координацыйная рада гэта знепраўдзіла. Калі ласка, яшчэ таксама заявіце тады, што адбылося. Проста прыйшлі новыя людзі, чаму так успрынялі словы Святланы Ціханаўскай, неправільна інтэрпрэтавалі іх? Светлана Алексеевич. Светлана Алексеевич, прабачце, так. Конечно, Светлана Алексеевич сама уже дала некалькі разгорнутых каментароў. Зараз у нас просто крыху змянілася, як мы функцыянуем. Цяпер все рашэнні Координацыйнай рады прымаюцца асноўным складам, простым галасаваннем. То бок все чальцы асноўнага склада Координацыйнай рады галасуюць за тое ці іншае рашэнне Координацыйнай рады. Раней гэта займаўся прэзідыум, але пасля таго, як частка прэзідыума была затрымана і знаходзіцца зараз у турме, частку з краіны вымусілі з'ехаць. Каб Координацыйная рада працягвала функцыянаваць, мы перанеслі больш паўнамоцтваў, далі асноўнаму складу, які зараз выходзіць больш 50 чалавек, якія знаходзяцца ў Мінску. І мы літаральна кожны тыдзень ці кожны паўтары тыдні дадаем новых чальцоў Координацыйнай рады. Да нас далучыўся галоўны інфекцыяніст Мінска, далучаюцца з заводаў, з універсітэтаў, то бок все слаі грамадства, выбітныя дзеячы працягваюць далучацца да Координацыйнай рады. Вось на гэтым тыдні таксама у нас будзе 5 новых чальцоў, то бок літаральна кожны тыдзень-паўтары мы дадаем по 5 новых чалавек, і склад Координацыйнай рады расце, колькасць праектаў і колькасць нейкіх нашых ініцыятыў толькі павялічваецца. У нас часамі гледачы пытаюцца, а чаму мы не кажам про Марыю Калеснікаў? Магчыма, вам штосьці вядомае новае, што зараз з Марыяй, у якім яна стане? Марыя, як звычайна, з Марыяй вельмі аптымістычны чалавек, таму, канешне же, умовы не вельмі добрыя. Зразумела, што яна знаходзіцца ў турме па абсалютна палітычнай справе. Пры гэтым яна бадзёрая, яна зычыць нам всім поспеху, яна вельмі ж хвалюецца за тое, каб у нас все адбывалася і рухалася справа далей. То бок яна вельмі цікавіцца всімі тымі працэсамі, якія адбываюцца. Вось, і мы чакаем, калі яна выйдзе і зможа далучыцца ўжо да нашай працы. Не так даўно спадар, сумна вядомы спадар Васкрэсенскі ўжо заяўляў пра тое, што нібыта чальцы Координацыйнай рады выслалі там цэлы летні том прапановаў па зменам у Канстытуцыю, ўжо гэта зняпраўдзілі. Калі ласка, скажыце, ввогуле, ці была некая спроба спадара Васкрэсенскага альбо нейкіх людзей, звязаных з іх, звярталіся да вас? Нам вядома, што да розных прадстаўнікоў Координацыйнай рады звярталіся прадстаўнікі Васкрэсенскага і запрашалі на круглы стол. Але мы бачым на дадзены момант, што гэтая чарговая маніпуляцыя ўладаў абсалютна не спраўджваецца, не спрацоўвае. Спадар Васкрэсенскі казаў, што вось ён можа паказаць нейкія доказы ці штосьці там ён. Але пакуль што мы выглядае так, што ён шмат чаго кажа, але па сутнасці нічога не адбываецца, і мы бачым, што гэта
гэта працэс абсалютна па сутнасці сваёй пусты і шчыра кажучы ўжо нават асабліва і не сочым за тымі справамі, якімі А займаецца мне падаецца, Воскресенскі. ён уже і супакоіўся неяк, і не чуваць яго. Бо, мабыць, прыйшло разуменне, што гэта немагчыма. Яны спрабавалі правесці нейкі круглы стол на наступны дзень пасля забойства Романа Бандарэнкі. Пра што мы кажам? Гэта наколькі трэба не адчуваць тых настрояў беларускім грамадстве, якія ёсць. То, вось кажучы пра забойства Романа Бандарэнкі, нам тады падавалася, да прыкладу, многія аналітыкі там і ў тым ліку, напэўна, і вы ў нейкай ступені разумелі, што калі, напрыклад, выйдзе там 100 000 беларусаў, так, у Менску, то міліцыя, войск адразу пяройдзе на бок народу. Выйшла і 100, і 200 выходзіла, і, мабыць, больш выходзіла, не перайшлі. Тут каталізатарам мусіла стаць вось гэтае забойства беззброенага чалавека Романа Бандарэнкі. Таксама, напэўна, дзесьці не спраўдзіліся чаканні людзей. Не ведаю, як вас, у большасці людзей, напэўна, гэтыя чаканні не спраўдзіліся. На ваш погляд, штосьці мусіць яшчэ такое адбыцца, каб сітуацыя сапраўды змянілася і падзеі пачалі нашмат хутчэй развівацца? Ці гэта немагчыма? Зараз вы хочаце, каб я прадказаў нейкі триггер, які зменіць усю сітуацыю. Насамрэч, пажадана заўсёды глядзець на нейкія буйныя працэсы, якія адбываюцца. Буйны працэс тым, што беларускае грамадства змянілася, і вось беларускае грамадства ўжо не можа ўспрымаць існуючы рэжым Лукашэнкі. Беларускае грамадства хоча жыць у новай Беларусі, там няма месца Александру Лукашенка. І беларускае грамадства гэта як вялікая лавіна. Лавіна можа сысці, калі там палачка ўпадзе, ці там птушачка пролетіць, ці нейкі гук адбудзецца. Таму вы задаеце мне так, палачка ўпадзе, ці гук адбудзецца. Насамрэч, гэта не столькі істотна, бо вось гэтых нейкіх рэчаў, якія могуць гэта грамадства яшчэ больш мабілізаваць, іх немагчыма прадказаць, бо яны могуць адбыцца ў кожны любы дзень, бо грамадства прагне гэтых пераменаў і ніякай дэмаралізацыі ў грамадства не адбываецца. Таму сітуацыя можна ў любы момант пачаць развівацца вельмі хутка. З аднаго боку, вось, напрыклад, палітолагі кажуць пра тое, што для таго, каб сітуацыя рушылася, то кожны дзень мусіць быць нейкая маленькая перамога. Скажыце, вы як лічыце, кожны дзень беларусы робяць нейкі подзвіг і здабываюць гэтую перамогу, ці гэта не заўсёды ўдаецца? Я лічу, што кожны дзень. Бо кожны сам для сябе асабіста абірае ўзровень геройства і што для яго быць героем. Я ўпэўнены, што кожны дзень людзі звальняюцца з дзяржаўных прадпрыемстваў, кожны дзень людзі далучаюцца да забастовак, кожны дзень людзі выходзяць да мітынгаў, да адзіночных пікетаў, яны зробяць нейкія звароты, здымаюць відэа, аб'ядноўваюцца нейкія супольнасці на сваю працу. То бок кожны дзень беларускае грамадства апантана гэтай ідэі новай Беларусі, гэтых вось зменаў, якія мы так давно чакалі, за якія наспелі за гэтыя 26 гадоў. І я бачу, што працэс адбываецца кожны дзень. Скажыце, магчыма, яшчэ важна падкрэсліць, што робіць у дадзены момант Коордынацыйная рада, у тым ліку Святлана Ціхановская, гэта сустрэчы на самым высокім узроўні з рознымі людзьмі. Што ў бліжэйшым часам чакаць і чаго чакаць нам усім? Коордынацыйная рада ў сваю чаргу займаецца больш падтрымкай якраз такі нізавых ініцыятыў таго грамадства, якое ёсць, бо мы з'яўляемся шырокім органам, які прадстаўляе беларускае грамадства. У нас больш 50 чалавек у асноўным складзе і больш 5000 у пашыраным складзе Коордынацыйнай рады. І вось мы ўнутры вось гэтага пашыранага склада запускаем розныя праекты. Напрыклад, вось зараз мы запусцілі рух большасці, дзе кожны тыдзень беларусам будуць прыходзіць розныя заданні, якім чынам яны могуць аказаць ціск на ўладу. Мы запускаем праект па падтрымцы. Вось гэта праект 2334, які зараз збірае, дзе ўжо зараз больш 3300 выпадкаў парушэнняў гэтых законаў 2334. Мы гэта таксама ўсё збіраем у адзіную базу, дзе ёсць імёны суддзяў, хто прыносіў прысуд, хто быў сведкі. Мы гэта ўсё збіраем, все крокі будуць запісаны. Так? Мы зараз будзем запускаць праект па ковіду, бо мы лічым, у краіне хутка будзе гуманітарная катастрофа з пункту гледжання каранавірусу. Улады абсалютна не падрыхтаваны, яны не ўмеюць, не могуць падтрымаць як супрацоўнікаў аховы здароўя, якія зараз рызыкуюць сваімі жыццямі, так і беларусаў, якія паміраюць
убіваюць кожны дзень, і мы бачым у гэтым вялікую праблему. То бок вось гэта розныя нізавыя ініцыятывы, гэта тое, на чым зараз кіравана якраз такі дзейнасць Коордынацыйнай рады. Дзякуй вам вялікі, што прыйшлі, распавялі вось пра гэта і пра ўсё астатняе. Дзякуй вялікі. Антон Радненкоў, прэс-сакратар Коордынацыйнай рады, быў маім гаспадарства госцем. Ну а мы гаспадарства сёння вот размаўлялі з палітолагам Андрэем Ягоравым наконт сяброўства з Расіяй і даверу і жадання людзей быць у саюзе з Расіяй. Мы выйшлі на вуліцы сталіцы, запыталіся, што лепей быць у Хаўрусе з Крамлём ці каб наша краіна ўступіла ў еўразвяз. Давайте разам паслухаем. Мне больше импонирует союз с Евросоюзом, так скажем, потому что это большие достоинства, большие привилегии будут от этого, свободное перемещение, не боязнь высказывания своей точки зрения, путешествия и как-то ощущение какой-то свободы слова и свободы в принципе в целом. Все опирается, на мой взгляд, в экономику, которая в нашем случае очень слабая и очень зависит от России. Конечно, Евросоюз. Ну, потому что это наше будущее. А с Россией, вы же понимаете, что никакого будущего нету. Пока та власть не поменяется, там ничего хорошего не будет. Мне импонирует, чтобы мы остались свободной страной, поэтому ни Россия, ни Европа. Как правильно сказал Латушка, мы должны быть мостом, а не забором. То есть и с теми, и с другими вместе. Я бы не хотела даже отвечать на этот вопрос, потому что у меня, я считаю, что сначала нужно все прекратить, а потом уже думать о союзах. Не с Россией. Почему? Потому что мы славяне. И Европы через 100 лет фактически как таковой не будет. Вот и все. Наверное, с Евросоюзом лучше. Россия предала нас. Ну, вось такія адказы жыхароў сталіцы, пераважная большасць з якіх падтрымлівае добрасуседскія стасункі, у прынцыпе, і з еўразвязам, з Расіяй. Ну, а мы яшчэ да адной цікавай тэмы. Спадарства дыктатар, забойца і мучыцель народу пабожнага беларускага, кіраўнік беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, епіскап Святаслав Логін падчас набажэнства ў саборы святога Кірыла Тураўскага ў Таронта пракляў Александра Лукашэнку і адлучыў яго ад царквы. Анафему былому кіраўніку Беларусі абмяркуем з тэолагам Пятром Рудкоўскім. Спадар Пётру, вітаю вас. Добрый вечер. Ну, я теологом не являюсь, але могу выказаться по этой теме. Вы як філосаф увогуле, вось слухайце, наколькі гэта адлучэнне ад царквы, да якой, дарэчы, сам Александр Лукашенко не належыць, можа дэмаралізаваць яго? По-перше, я хотел бы позначить, что не было прокляття, нема чагосьці такого, як прокляття унутры хрысціянства, было адлучэнне ад царквы, а дакладней анафема, это значит абвяшчэнне того, что хтосьці з'яўляецца не ў супольнасці з царквою. Ну, тут палітычнага значэння асаблівага гэта не мае, паколькі аўтакефальная беларуская праваслаўная царква не з'яўляецца кананічнай. По-другое, з'яўляецца вельмі малалікай. Па-трэцяе, гэта эміграцыйная царква. Поэтому унутры, ва ўсякім разе унутры Беларусі гэта асаблівага палітычнага значэння не мае. Ну, але мае нейкае такое маральнае значэнне, як адзін з такіх сігналаў прызнання таго, што бяспраўе дзеецца ў Беларусі і што спадар Лукашенко нясе вялікую адказнасць за гэта. А ці гэта можа дэмаралізаваць яшчэ больш Александра Лукашенка ў вачах беларусаў? Ці беларусы гэта могуць проста ўспрыняць, ну, як факт такі і не больш за тое, на ваш погляд? Перакананыя праціўнікі Лукашэнкі былі б і без гэтага праціўнікамі. Тут асаблівага значэння для іх не мае, а прыхільнікі Лукашэнкі зноў жа для іх тым больш гэтая анафема асаблівага значэння не мае. Ну, так як кажу, што тут палітычнае значэнне гэты жэст практычна не нясе. Ну, а вот зараз, калі мы глядзім на гэтыя доўгія адносіны праваслаўнага атэіста, як ён сябе сам вызначае, мы мусім, канешне, задаць пытанне, наколькі сёння царква падтрымлівае Александра Лукашэнку і ці ён адчувае гэтую падтрымку, на ваш погляд?
Ну, падтрымкі як такой няма, ёсць такі своеасаблівы нейтралітэт, который мае розныя нюансы. Это значит, что, конечно, есть и крыло, которое падтрымлівае Лукашенко, ну, я маю на увазе Беларускую праваслаўную царкву, ну, але таксама і ёсць выразная апозіцыя, там, ці крытыцызм, як гэта назваць. Вось, і тут і біскуп Артемій, і шэраг святароў знаходзяцца у такім, займаюць такую крытычную пазіцыю ў стасунку да Лукашэнкі. Ну, гэтыя вось выступы, якія, напэўна ж, даходзілі да кіраўніка Беларусі, наколькі яны, магчыма, балюча ім успрымаліся, ці ёсць увогуле тут факт таго, што Лукашенка можа адчуваць за гэта нейкі сорам перад царквой? Ну, маеце на увазе цяпер ужо афіцыйную праваслаўную царкву, так? Так. Ну, значит, тут варта падкрэсліць, што гэта былі не шматлікія галасы. Канешне, у той меры, у якой яны паступалі, ну, асабліва з боку біскупа Гродзенскага Артемія, ну, то, канешне, гэта успрымалася балюча, і Лукашенко даваў зразумець, што гэта вельмі яму не даспадобы. Вось. Ну, тым не менш, усё ж такі у цэлым праваслаўная царква, як у Беларусі, так і ў Расіі застаецца, ну, як мінімум нейтральнай, але у пэўнай ступені таксама і прыхільная яму. Ну, глядзіце, сёння вось мы кажам пра тое, што Лукашенко, можна сказаць, у нейкай ступені нават ваюе, напрыклад, з касцёлам, так? Тадеуш Кандрусевіч ужо некалькі месяцаў не можа вярнуцца на радзіму, і пры гэтым зноўку ж, кажучы пра тое, што гэты чалавек, ну, як быццам бы сябе заяўляе, што ён не фашыст, так, адначасова з тым робіць усё, каб ваяваць са святарамі, напрыклад, пасля смерці Рамана Бандарэнкі, пасля рэакцыю на гэта прэс-сакратароў касцёлу Юрыя Касабуцкага і беларускай праваслаўнай царквы Сергея Лепіна, Генеральная пракуратура вынесла ім папярэджанне. Як вы гэта пракаментуеце? Ну, значит, конечно, тут ширэйшы контекст вельмі важны, што ад жніўня гэтага года Лукашенко і ягоны рэжым страцілі якую-кольвек здольнасць да кааптацыі. Гэта значыць спробы дамовіцца з тымі публічнымі акторамі, которые не з'яўляюцца палітычнай апозіцыяй. Вось царква, каталіцкі касцёл з'яўляюцца вось такімі сіламі. Яны па сваёй сутнасці і па сваёй гісторыі яны не былі і не павінны былі быць апозіцыйнай сілай. Тым не менш, у сітуацыі вось такога напружання рэжым абраў тактыку такой паслядоўнай канфронтацыі. Вось, гэта вылілася ў тое, што вылілася. Гэта значыць, у выпадку каталіцкай царквы гэты канфлікт, канфронтацыйная палітыка Лукашэнкі прывяла да таго, што фактычна ўжо каталіцкая царква стала вельмі крытычнай да рэжыму. Ну і ёсць таксама тэндэнцыя ў выпадку праваслаўнай царквы, хоць так паўтаруся, што там надалей захоўваецца вялікая ступень лаяльнасці да Лукашэнкі, але гэта таксама мае негатыўную дынаміку. Ну, глядзіце, вось таксама сёння святарам Навагрудскай епархіі, як стала вядома, забаранілі ўдзельнічаць у гэтак званых несанкцыянаваных мерапрыемствах, а таксама выказваць сваіх палітычных поглядаў. Тут ці ёсць нейкая слушна з боку адміністрацыі епархіі, ці варта ўвогуле святарам забараняць удзельнічаць, не ўдзельнічаць, выказваць свае грамадзянскія меркаванні? Ну, я трошки некомфортно себе адчуваю, значит, ацэньваць, ці гэта варта, ці не варта, но гэта праваслаўная царква, і не з'яўляюся нават праваслаўным. Вось. Ну, але ва ўсякім разе я тут пракаментую больш як эксперт, што хутчэй за ўсё вельмі моцна перакананы, што беларускія спецслужбы надалей працуюць у напрамку, па рэлігійным напрамку. Таксама пэўныя ўказанні былі дадзеныя упаўнаважанаму па справах рэлігіі і нацыянальнасцяў Гуляку, каб узялі пад свой больш пільны кантроль вось гэты напрамак. Поэтому хутчэй за ўсё тое, што адбылося ў выпадку біскупа Гурыя, то гэта прадукт пэўнага прэсінгу з боку дзяржаўнага апарату.
і ён можа мець таксама свой працяг. Тут у мяне ёсць, я не выключаю, што нават у выпадку каталіцкай царквы нейкія падобныя сігналы могуць здарыцца, можа не на эпіскапальным узроўні, але нешта такое, што здарылася ў ліпені, там як мінімум 2 святары выказаліся так, амаль адкрыта ў падтрымку рэжыму. Вось поэтому нейкія такія падобныя моманты могуць здарацца і ў будучым. Карацей кажучы, рэжымны апарат працуе ў гэтым напрамку. Спадару Пётру, вось ужо вельмі даўно вяліся перамовы пра візіт папы рымскага ў Беларусь, аднак пакуль гэты візіт не адбыўся, і пытанне такое, ці ўвогуле можа папа рымскі у такія складаныя часы, якія зараз перажывае Беларусь, быць нейкім пасярэднікам ці сыграць нейкую ролю у рэгуляванні гэтага крызісу палітычнага ў Беларусі, ці гэта ўсё ж такі немагчыма, на ваш погляд? Тэарэтычна мог бы згуляць такую ролю, але практычна гэта выключана. По той простай прычыне, што ёсць у свеце нашмат больш сур'ёзныя праблемы. Як бы там нам не балела б гэтая сітуацыя ў Беларусі, бо сапраўды ёсць вельмі сур'ёзная праблема і гуманітарная, духоўная і палітычная. Тым не менш, ёсць Сірыя, ёсць мільёны хрысціянаў у свеце пераследуюцца, ёсць месцы, дзе проста людзі гінуць на штодзённым парадку. І гэтыя месцы прыцягваюць большую увагу папы Францыска. Ужо не кажучы пра выклік, якім з'яўляецца голад. Як мінімум 800 мільёнаў людзей галадаюць у свеце. Гэта для цяперашняга пантыфікату папы Францыска гэта такія прыярытэтныя рэчы. Аднак наш прыярытэт перадусім Беларусь. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Пятро Рудкоўскі, філосаф, быў з намі на відэасувязі. А напрыканцы выдання давайте паглядзім, як беларусы замежжа падтрымліваюць сваіх землякоў на радзіме. Адметна таксама, што сёлета Оксфордскі слоўнік, хоць і не змог выбраць галоўнае слово 2020 года, аднак адзначыў прыметнік беларускі. На гэтым у нас усё. Дзякую, што былі з намі цягам гэтыя гадзіны. Наперадзе аб'ектыў з Вольгай Старасцінай. З вами быў Віталь Бабін. Да сустрэчы на Белсаце. Что я зрабіў? За што я тут стаю? Вот закрыл.
Добрый вечер. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. «107-й дзень пратэстаў. Мы вчера были, и вообще, и по воскресеньям, и в понедельник ходим. Ну почему ходим? Потому что не согласны с тем, что творится в стране. Такое беззаконие. Ну, жить с этим нельзя, это же концлагерь. Традыцыйны панядзелкавы марш. Пенсіянеры і медыкі пратэставалі, сілавікі перашкаджалі. Новы тренд. Беларусы імкліва адварочваюцца ад России. Конечно, Евросоюз. Ну, потому что там наше будущее. А с Россией, вы же понимаете, что никакого будущего нету. Куды жыхары нашай краіны скіроўваюць свае позіркі? Выбежали ОМОН, начали кричать, типа, всем стоять, стрелять будем. Трагедыя шматдзетнай сям'і. Скалечылі, а дапамогу скралі. Хто? Улады. Палітвязняў у нашай краіне становіцца ўсё болей. Выкладчыцу і 5 зняволеных студэнтаў праваабаронцы прызналі вязнямі сумлення. Цяпер палітзняволеных 132 асобы. Але людзей не застрашыць. Пенсіянеры ды медыкі выйшлі сёння на марш мудрасці. Упершыню сілавікі атакавалі людзей сталага веку. Некалькі чалавек затрымалі. Мы боремся, во всяком случае, в первую очередь, перевыборы. Вторую, ну, как всегда, выпустить всех заключенных, политзаключенных. Ну и, в конце концов, прекратить вот это насилие. Это же немыслимо. Живи Беларусь! Я всегда хожу и вчера ходила на обычный марш. И буду ходить. 26 лет хожу. С этим нельзя, это же концлагерь. Они скоро придут в наши квартиры, и нас будут вытаскивать в тюрьму. Мы пенсионеры, да. Мы очень хотим еще пожить в Новой Беларуси.
Беларусь з Расіі ці з Еўропаю. Грамадскі настрой у нашай краіне імкліва мяняюцца. Не на карысць сяброўства з усходняй суседкай. Колькі беларусаў выступаюць за саюз з Расіяй, а колькі арыентуюцца на Еўропу, кажа даследаванне беларускай аналітычнай майстэрні. Падрабязней пра яго лічбы і прычыны зменаў Анастасія Русецкая. Беларусаў, якія падтрымліваюць інтэграцыю з Расіяй, паменяла за месяц на 11 адсоткавых пунктаў. У той жа час праеўрапейскія настроі пашырыліся. Пра гэта сведчыць апытанне, праведзенае беларускай аналітычнай майстэрняй у пачатку лістапада. За саюз з Расіяй цяпер выступаюць 40% беларусаў, а за арыентацыю на Еўропу 33%. Конечно, Евросоюз. Ну, потому что там наше будущее. А с Россией, вы же понимаете, что никакого будущего нету. Пока та власть не поменяется, там ничего хорошего не будет. Мне импонирует, чтобы мы остались свободной страной, поэтому ни Россия, ни Европа. Не с Россией. Потому что мы славяне. И Европы через 100 лет фактически как таковой не будет. Вот и все. Как правильно сказал Латушка, мы должны быть мостом, а не забором. То есть и с теми, и с другими вместе. Желательно, как можно, без России. Нам тоже это глупо закрываться. Но и мы европейская держава. Мы европейское государство, у нас европейский менталитет. На думку сацыёлага Андрэя Вардамацкага, падзенне прарасійскіх настрояў у беларускім грамадстве сталася рэакцыяй на падтрыманне Масквой Александра Лукашэнкі. Тут две такія рэчы склаліся. Гэта першае, гэта 1,5 мільярды. Вось. А потым было дастаткова розных заяваў з боку расійскага афіцыяльнага істэблішмента, які, ну, так бы падтрымліваў бок беларускага афіцыяльнага істэблішмента. Гэта можа прывесці да змены характару пратэсту і нават да напружання ў адносінах з Расіяй, мяркуе сацыёлаг. На працягу гэтых 3 месяцаў мы не бачылі ніякіх, значит, супрацьрасійскіх плакатаў, лозунгаў, крычалак так званых і гэтак далей. Вось. А калі гэта стане бачна, што гэта ёсць тренд, так, то сам характар пратэстаў зменіцца. І он будзе мець геапалітычную кампаненту. У той жа час афіцыйны Менск у адрозненне ад народу адварочваецца ад захаду. Як паведаміў міністр замежных справаў Владзімір Макей, у адказ на санкцыі улады Беларусі плануюць, сярод іншага, пашырыць санкцыі супраць еўрапейскіх палітыкаў, перавесці экспарт з літоўскага порту ў расійскі і перагледзець супрацу ў атамнай энергетыцы, мытнай галіне, адукацыйных праграмах ды барацьбе з нелегальнай эміграцыяй. Наколькі такія дзеянні выгадныя для Беларусі? Напрыклад, калі мы кажам пра магчымасць накіраваць нафту праз расійскія порты і расійскую чыгунку, узнікае пытанне тарыфаў, кажа Вольга Харламова. Расійскі ўрад даручыў да 3 снежня разлічыць тарифы. Беларусь, безумоўна, хоча, каб гэтыя тарифы былі такія ж самыя, як для Беларусі перевалка праз літоўскую чыгунку і літоўскія порты. Але Расія кажа, што гэта не з'яўляецца эканамічна абаснаваным. Ці рызыкне Беларусь пайсці на такія крокі? Анастасія Русецкая, Белсат. За журналістыку крыміналка. Корэспандэнтку Белсату Дар'ю Чульцову не выпусцілі пасля 700 дняў арышту. А гэта яўны сігнал пра завядзенне супраць яе крымінальнай справы. Дар'ю, як і іншую нашу журналістку Кацярыну Андрэеву, перавезлі ў Жодзінскі следчы ізалятар. Цяпер пад крымінальным пераследам 9 журналістаў. Хто ж вырашае, каму сядзець гады, каму тыдні, а каму пакуль што толькі штраф, высвятляла Юлія Цяльпук. На волю пасля 15 сотняў выйшаў журналіст-фрылансер з Магілёва Александр Сідарэўскі, які супрацоўнічае з Белсатам. Я вы журналісты! За краты яму перадалі і патрэбны сцяг, і адпаведныя кнігі. Мне першую кнігу перадалі Віктора Марціновича «Рэвалюцыя». Я забываў, дзе я знаходжуся, і вось гэты вартаўнік, які адкрывае гэты глазок, толькі ён меня вяртаў у гэтую камеру. У камеру турэмную трапіў за здымку на відэакамеру. Быў у камізэльцы прэса, здымаў на відэакамеру, дэманстрацыю
дэманструючы гэта атачэнню, тым самым выказваў нязгоду з вынікамі выбараў. Написали у протоколе. Сегодня журналист знов у суде за незаконный выраб и распаўсюд продукции СМИ, а на 25 листопада мае чарговы пазоў у РАУС. Так система обыходится з усімі незалежнымі медыямі. У прыклад, журналистка Белсату Кацярына Андреева на пачатку восені яе штрафовали и давали сотни. Это было такое прицельное, мэтанакіраванае выдергивание журналистаў менавіта з групы людзей, каб спыніць стрым. Я гэта расцэньваю як перашкоду маёй прафесійнай дзейнасці. Затрымалі падчас жывога эфіру і гэтым разам у нядзелю 15 лістапада. Неўзабаве завялі крымінальную справу. Артыкул «Арганізацыя і падрыхтоўванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак». Разам з Кацярынаю затрымалі аператарку Дар'ю Чульцову. Гэта першая справа журналісткі і, падобна, таксама крымінальная. Яе адвакату забаранілі казаць пра артыкул і прававы статус. Умовы сапраўды вельмі складаныя, і цяпер кожны выхад на нейкае мерапрыемства, журналіста, прафесійнага журналіста з тэхнікай, ён пагражае затрыманню журналіста, пагражае знішчэнню гэтай тэхнікі, пагражае канфіскацыі гэтай тэхнікі. У Беларускай асацыяцыі журналістаў падлічылі, супраць 9 калегаў дзяржава вядзе крымінальны пераслед. Журналіста-расследавальніка Сергея Сацука арыштавалі па справе аб атрыманні хабару, а рэшту за асвятленне пратэстаў. 23 лістапада паводле адміністрацыйных справаў судні адбываюць яшчэ 14 журналістаў. Вячаслав Лазараў з Віцебску адзін з нямногіх, чыю справу закрылі. Чаще всего, конечно, судьи принимают решения, руководствуясь указаниями сверху. Но бывают случаи иногда, когда судьи вникают в дело. Падчас эпідэміі ізалятары не найлепшае месца побыту. Слабейшая гігіена і адсутнасць чыстага паветра робяць сваё. У журналіста Белсату Артёма Лявы пасля вяртання з сотняў у Барановичах пацвердзілі ковід. Мы такой в полподвальной камеры были, там холодновато, вода только холодная с крана, то бок немагчыма нормально помыться. Вельмі шмат людей захварэлі. Было подозрение, что, магчыма, это только простуда якая, але потым пачаліся трывожныя сігналы з розных камер, пачалі паведамляць, што губляюць абанянне людзі. Дзякуючы выканаўцам дзяржзагаду Артём адбудзе яшчэ 14 сотняў дома і прынамсі па 10 сотняў калегі, якія сустракалі яго зычу. Юлія Цяльпук, Белсат. Нядзельны марш, які адбыўся не на цэнтральных вуліцах сталіцы, а ў мікрараёнах, можна лічыць адным з самых бяспечных для пратэстоўцаў і складаным для сілавікоў. Вынікі перафарматаванай акцыі ў сюжэце Хрысціны Чарняўскай. Вераніка Яновіч дзяжурыць для суда Фрунзенскага раёну сталіцы, чакаючы працэсу над затрыманым сябрам Мікітам. Учора хлопцы схапілі ля станцыі метро «Спартыўная» якраз ля сценаў гэтага будынку. Мы патэлілі ў 102, нам казалі пра тое, што інфармацыя будзе толькі о 9 раніцы заўтра. Потым мы падумалі, што калі тут затрымалі, то хутчэй за ўсё на Фрунзенскім раусе ён знаходзіцца, але мы спісу яны таксама не далі. І нават мы пад'язджалі, валантэры казалі пра тое, што рэчы яны таксама не прымалі. Ён быў у адной байцы, то есть мы не ведаем, што там яго, ён вось ляжаў на зямле, мабыць, яна вадкая, гэта вопратка яго. На відэо, якое зрабілі відавочцы затрымання, бачна, што Мікіта не супраціўляецца. Нягледзячы на гэта, суддзя Андрэй Млечка пакараў хлопца 20-дзённым арыштам за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве і непадпарадкаванне супрацоўнікам міліцыі. Пасля ўсіх гэтых акцый асабіста ў нядзелю людзям звычайна даюць сотні. Я не ведаю, куды яшчэ можна пасадзіць людзей зараз, таму што ўжо, мне здаецца, усе турмы, усе цыпы і ВСы мясцовыя, яны напоўненыя людзьмі, і куды яшчэ? Учора ж паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» затрымалі 390 чалавек, у тым ліку вядомага актора і музыку Ілю Чарапко-Самахвалава да Ігара Аўсянніка, аднаго з дырэктараў ІПАМ, хаця ў аўтазакі магло патрапіць і болей людзей. Цэнтральныя вуліцы Менску упершыню за 3,5 месяцы пратэсту былі пустымі і ціхімі. Уся актыўнасць перанеслася ў спальныя раёны. Менавіта тут прайшлі тысячныя маршы. Гэткі фармат выбралі самыя людзі.
Галасаванне за новы фармат пратэсту адбывалася на платформе «Голас», і ў ім узялі ўдзел 240 тысяч чалавек. Большасць сабрала марш праз раёны, пра што заявіў напярэдадні сябра прэзідыуму Координационной рады Павел Латушка. Те, кто не может присоединиться к основным долгим маршам, может выйти поддержать соседей во дворе. А в случае нападения слабовиков вы, зная свой двор и зная своих соседей, сможете укрыться лучше, чем в незнакомой части города. Відавочна, сыход дэманстрантаў ад цэнтру горада на ўскраіны дазволіў пазбегчы масавых затрыманняў, якімі заканчваліся папярэднія маршы. Змяніліся і паводзіны людзей. Цяпер яны не ўцякаюць ад амапу, а прымушаюць адступаць сілавікоў. Лідарка апазіцыі Святлана Ціханаўская назвала марш супраць фашызму поспехам народу. Мы таксама ведаем, сёння рэжым не здолеў перашкодзіць народу выйсці на вуліцу. Сёння кожны пераканаўся, што гэта нашыя раёны, нашыя гарады і нашая Беларусь. І канчаткова яе вызваліць можам толькі мы. Сёння ж стала вядома пра разгляд скаргаў на прысуды Вольгі Хіжынковай у судах Заводскага і Цэнтральнага раёна ў Менску. Міс Беларусь 2008 затрымалі 8 лістапада і арыштавалі спачатку на 12 сотняў, а пасля яшчэ на 15. Дзяўчына застаецца за кратамі. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Беда не прыходзіць адна. Пасля выбараў жыццё шматдзетнай сям'і з Пружанаў перакулілася з ног на галаву. Спачатку бацьку сям'і затрымаў амап. Не на пратэсце, проста на вуліцы. Ад стрэсу ў жонкі здарыўся інсульт. Сям'і спрабуюць дапамагчы простыя людзі. А што ўлады скралі дапамогу. Падрабязней нашыя корэспандэнты. Я сам лично делал этот автозак. После этого, спустя неделю-две, меня уже задерживали в этот автозак. Трагедыя пружанскай сям'і Сахарук здарылася 10 жніўня. Анатоль разам з жонкай ішоў у кавярню святкаваць сваё 35-годдзе. За нами, слышим, остановился автобус с ОМОНом. И выбежали ОМОН, начали кричать, типа... всем стоять, стрелять будем. Мы остановились. И старший, который там бежал, как говорится, Дмитрий Фоменюк такой, он бежал, пробегает мимо нас и кричит на своих ОМОНовцев, типа, грузим этого хохла в автозак. Анатоль і Юля ішлі па ходніках, трымаючыся за рукі. Да кавярні было недалёка. Подбежал Кунда Александр такой, в охране работает. Подбежал, ударил мне по левой руке, жене по правой. Мы держались за руку, разбил нашу цепь с женой и начали вдвоем меня там крутить и везти в автозак. Я не сопротивлялся. Момант затрымання Сахарука і эмацыйны стрэс ягонай жонкі Юлії бачыла жанчына, якая жыве ў доме насупраць таго месца, дзе здарылася трагедыя. Выглянула в окно и увидела, что мужа Юлии Сахарук ведут под руки в автозак. Юля бежала следом и просила: «Отпустите». Хвілінаў праз 15 Сахарука выпусцілі з аўтазаку. Пасля моцнага стрэсу Юлі стала дрэнна, а ўвечары наступнага дня яна страціла прытомнасць. Дактары патлумачылі, што на фоне моцнага стрэсу у Юлі Сахарук здарыўся інсульт. Амаль месяц яна праляжала ў рэанімацыі. Да гэтага часу інваліднасці ёй не прызначылі. Анатоль Сахарук праз хваробу жонкі не мае магчымасці працаваць, бо трэба даглядаць яе і 4 дзяцей. По факту этого незаконного задержания мы написали коллективное обращение в Пружанский райисполком, описали эту ситуацию, Пружанский РОВД, депутату Палаты представителей Национального собрания Республики Беларусь Левчуку Александру Георгиевичу. И на все эти обращения мы получили настоящие отписки. У Беларусьбанку для лячэння Юліі Сахарук адкрылі дабрачынны рахунак. Жыхары Пружанаў і ўсе, хто спачувае гэтай сям'і, пералічвалі грошы, але скарыстацца імі сям'я не змагла. Денежные средства снять я не могу, даже для того же лечения, для каких-то покупок чего-то. Мы не можем это сделать, потому что Следственный комитет города Минска заблокировал наши счета. Ніякіх тлумачэнняў ні ад Беларусьбанку, ні ад галоўнага следчага ўпраўлення Цэнтральнага апарату следчага камітэту Беларусі аб прычынах арышту рахунку сям'я Сахарукоў не атрымала, як не атрымала і папярэджання, што рахунак будзе заблакаваны. Говорить о том, что есть какие-то законные основания для блокировки этого благотворительного счета, здесь нет этих оснований. Няма і ўцямнага адказу з боку міліцыі наконт самога інцыдэнту 10 жніўня.
На пытанні журналістаў міліцыянты кажуць, што ў гэты дзень ні Анатолія Сахарука, ні ягонай жонкі не затрымлівалі. Усё ж астатняе без каментара. Алёна Шабуні, Зміцер Лупач, Белсат. Піку захворвання на COVID-19 дасягнулі Гарадзеншчына і Меншчына. Колькасць захварэлых працягвае расці ў Гомельскай, Віцебскай і Магілёўскай абласцях. Павольнейшы прырост на Берасцейшчыне. Пра гэта паведаміла Міністэрства аховы здароўя. Паводле ведамства, сёлета Беларусь наладзіць вытворчасць расійскай вакцыны супраць каронавіруса ў лабараторных умовах. У прамысловых маштабах вырабляць вакцыну плануюць на лета. Афіцыйна колькасць хворых на COVID-19 за апошні дзень павялічылася на 1483 асобы. Гэта меней, чым напярэдадні. За апошнія сотні памерлі 8 чалавек. Усяго ж з пачатку пандэміі памерлі 1104 асобы. Адно з самых галоўных словаў оксфордскага слоўніку – прыметнік беларускі. Слоўнік, які штогод выбірае слова года, сёлета не здолеў вызначыць адной лексічнай адзінкі, якая падлюстроўвала найважнейшую тэндэнцыю 2020-га. Эксперты прыйшлі да высновы, што найбольш адпаведнымі ў гэтым годзе сталі словы, звязаныя з пандэміяй. Каронавірус, COVID-19, эпідэмія, сацыяльная дыстанцыя, локдаун ды іншыя. Прыметнік беларускі таксама апынуўся сярод трендаў, што звязана з масавымі пратэстамі. Барацьба беларусаў супраць дыктатара Лукашэнкі прыцягнула ўвагу свету да падзеяў у нашай краіне. На гэтым заканчваецца выданне аб'ектыву, але не пераключайцеся. Далей размова дня пра трэшчыну ў беларускім рэжыме, якая будзе толькі павялічвацца. А гэта значыць наперадзе нашыя новыя перамогі. Для вас працавала Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.